Пра што Святлана Ціханаўская заявіла падчас мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы. Як у Беларусі адмяняюць дзень святога Валянціна. А таксама, якая гучная сенсацыя здарылася на зімовай алімпіядзе ў сённяшнім аб'ектыве. Вітаю, Віталь Бавін працуе для вас, запрашаю ў жывы эфір. У нямецкім Мюнхене працягваецца міжнародная канферэнцыя па бяспецы. Сёння на імпрэзе адбылася першая ў гісторыі канферэнцыя дыскусія на тэму «Беларусь у фокусе». З падрабязнасцямі наш калега Сергей Пеляса. Прывітанне, Віталь. Мюнхенская канферэнцыя па бяспецы сёлета стала арэнай вельмі вострых стратэгічных заяваў, і ў гэтай новай рэальнасці геапалітычнай, дзе мяняюцца правілы гульні, Еўропе прыходзіцца браць на сябе больш адказнасці. І нам, беларусам, трэба, каб у гэтых зменах, у гэтым віры пра нас не забылі, каб пра нашыя праблемы чулі. І сёння тут адбыліся 3 дыскусіі, звязаныя з Беларусю. На пачатку дня ў Доме Амерыкі амерыканцы арганізавалі вялікую панельную дыскусію з удзелам Святланы Ціханаўскай. Там прысутнічала каля 200 удзельнікаў. Каля поўдня адбылася галоўная падзея, кульмінацыя «Беларусь у фокусе» ці «Фокус на Беларусі». Упершыню на галоўнай сцэне ці на адной са сцэнаў дыскусія пра Беларусь, і Беларусь у назве. Раней такога не было. Я прапаную паслухаць самы галоўны пасыл Святланы Ціханаўскай на гэтай дыскусіі. Каротка. Я хочу заахвоціць свет, па-першае, раздзяляць беларускі рэжым і беларускі народ. Калі вы караеце рэжым, падтрымлівайце народ, інвестуйце ў яго. Па-другое, раздзяляйце Беларусь і Расею. Гэта не адна дзяржава. Не глядзіце на Расею. Што там Расея кажа, што Расея думае. Ёсць Беларусь, асобная нацыя. Калі ласка, слухайце нас. Так, іншы важны месседж Святланы Ціханаўскай, які яна агучвае тут, гэта такі, што любы план па спыненні агню ці перамір'я ва ўкраіне павінен уключаць патрабаванне выводу расійскіх войскаў, расійскай зброі з тэрыторыі Беларусі. Ціханаўская пераконвае, што спыніць Пуціна ва ўкраіне гэта недастаткова. Трэба, каб Беларусь не засталася суцяшальным прызам для Крамля. Пазней, пасля гэтых 2 дыскусіяў, адбылася яшчэ адна, трэцяя, якая тычылася Беларусі. Яна называлася такім чынам «Беларусь у восі крінг і за яе межамі. Ацэнка аўтарытарных альянсаў і стратэгіі заходняга адказу». І арганізаваў офіс Ціханаўскай і нямецкі фонд Конрада Адэнаўра. У назве ёсць дзіўная новая абрэвіатура «Крінг». Не ўсе разумеюць. «Крінг» – гэта першыя літары назваў дзяржаваў. Гэта Кітай, Расія, Іран і Паўночная Карэя. Гэта такая сабе новая вось зла, у якую ўцягваюць таксама і Беларусь. У гэтай дыскусіі, якая адбылася ў форме абеда, удзельнічала каля 2 десяткаў экспертаў з Нямецчыны, Польшы, Беларусі і іншых дзяржавах. Я там таксама прысутнічаў, назіраў за гэтай дыскусіяй. Гаворка ішла пра тое, што Кітай прыхавана уцягвае Беларусь у свой эканамічны ўплыў, так? І гэта небяспечна таксама для Захаду. Абмяркоўвалі таксама 3 сцэнары развіцця падзеяў будучых у Беларусі. І галоўны акцэнт быў на тым, што Расія паступова павялічвае свой уплыў на нашу дзяржаву ў той час, калі час Лукашэнкі няўмольна скончваецца і набліжаецца транзіт улады. Такім чынам, падсумоўваючы, тут у Мюнхене мы назіраем, што свет вакол Беларусі знаходзіцца ў кропцы вельмі высокай напружанасці. Беларусы на міжнароднай канферэнцыі ў мюнхенскай па бяспецы увесь час пераконваюць, што без вырашэння беларускага пытання і паражэння Расіі ў вайне мір ва ўкраіне будзе толькі часовым. Віталь? Дзякуй, Сергей, вялікі за гэтыя падрабязнасці. Сергей Пеляса, наш калега з мюнхенскай канферэнцыі аб бяспецы. Уласна, там сёння прагучала таксама сенсацыйная заява. Стала вядома, як забілі расійскага апазіцыйнага палітыка Алексея Навальнага. Эксперты з 5 еўрапейскіх краінаў – Вялікай Брытаніі, Швецыі, Францыі, Нямецчыны і Нідерландаў незалежна адзін ад аднаго заявілі, што Алексей Навальны быў атручаны эпібатыдзінам. Гэта магутны нейратаксін, які атрымоўліваюць са скуры паўднёва-амерыканскіх жаб.
Паводле выдання «The Insider» рэчыва знайшлі ў біяметрычных матэрыялах Навальнага, якія каманда палітыка змагла вывезці за мяжу, калі ён памёр у калоніі. Эпібададзін выклікае няменне ўсяго цела, якое прагрэсуе аж да поўнага паралічу і спынення дыхання. Сімптомы Навальнага, паводле лекараў, цалкам супадаюць з дзеяннямі гэтай атруты. Праваабаронцы паведамляюць пра факты ціску на асуджаных з палітычных прычынаў у Беларусі. Асобам, якія адбылі свае тэрміны зняволення і выйшлі на волю, пагражаюць новымі крымінальнымі справамі, пад ціскам і тыя палітвязні, якія цяпер у турмах. Ян Федарович працягне тэму. 48 гадзінаў, каб пакінуць краіну. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» менавіта столькі часу дае лукашэнкаўскі рэжым некаторым з былых палітвязняў, якія адбылі свае турэмныя тэрміны і выйшлі на свабоду. У адваротным выпадку ім пагражаюць, што пазаводзяць новыя крымінальныя справы. Спроба знізіць любыя ўнутраныя актыўнасці, каб чалавек, які той ці іншы, які выйшаў, прайшоў праз палітычны пераслед, мае аўтарытэт, якуюсьці вагу мае, каб ён не мог уплываць унутры краіны на іншых людзей. На дадатак праваабаронцы паведамляюць, што палітвязням у калоніях прапануюць памілаванне. Пры гэтым іх таксама схіляюць да выезду з Беларусі, а за адмову пагражаюць пераследам. Прыняўшы такую прапанову, палітвязні асабліва сталага ўзросту рызыкуюць апынуцца ў замежжы ва ўразлівым становішчы. Яны не паспеюць атрымаць дакументы, якія пацвярджаюць іхны пенсійны статус. А без гэтага ў замежжы нельга разлічваць на пенсійныя выплаты. Тое, што мы бачылі 13 снежня мінулага года, калі гэтую больш за сотні вызваленых парадку памілавання, так скажам, вызваленых гэтых палітвязняў, усіх іх выкінулі, і вельмі шмат з іх нават без дакументаў, без пашпартоў. Раней рэжым Лукашэнкі ўжо прымяняў практыку прымусовага выдварэння палітвязняў з краіны падчас 3 хваляў памілаванняў, дамоўленасць пра якія была дасягнутая пры дапамозе спецпрадстаўніка Дональда Трампа Джона Коула. Тады на волю агулам выйшлі блізу 200 палітычных зняволеных. Многія з іх апынуліся за мяжой без дакументаў, што стварае на эміграцыі дадатковыя рызыкі. Ян Федарович, Белсат. Сёння ў Бедулагойскім раёне здарылася сур'ёзнае ДТЗ з удзелам аўтобуса ДАФ. Транспартны сродак з'ехаў у кувет і перакулеўся. У салоне было 47 пасажыраў. 2 жанчын даставілі ў медычную установу для агляду. Паводле папярэдняй інфармацыі, 45-гадовы кіроўца не справіўся з кіраваннем, і нагадвае, у складаных умовах надвор'я за стырном неабходна быць максімальна уважлівымі, выбіраць бяспечную хуткасць і ўлічваць стан дарожнага пакрыцця. Менгаравыканкам афіцыйна скараціў час працы платных паркінгаў у сталіцы. Адпаведнае рашэнне набудзе моц заўтра, 15 лютага. Цяпер платны рэжым будзе дзейнічаць не да 20-й, а толькі да 18-й гадзіны. Гэта азначае, што пасля 6-й увечары ў зонах, не абсталяваных паркаматамі і шлагбаумамі, паркаванне будзе або бясплатнае, або тарыф на яго значна знізіцца. Змена мае на мэце, каб жыхары суседніх дамоў маглі бясплатна пакідаць свае аўты вечарамі, калі з парковак з'язджаюць офісныя работнікі. Новыя правілы будуць дзейнічаць амаль па ўсім Менску, акрамя верхняга гораду і вуліцы Замкавай. А цяпер гучная сенсацыя на зімовай алімпіядзе. Фігурыст з Казахстану Михаил Шайдаров нечакана стаўся алімпійскім чэмпіёнам у мужчынскім адзіночным катанні. Галоўны фаварыт турніру амерыканец Ілья Малінін, які лідараваў пасля кароткай праграмы, праваліў адвольны выступ і ў выніку застаўся толькі на 8-м месцы. Пра нечаканы фінал і не толькі у нашым алімпійскім дайджэсце. Пасля кароткай праграмы Ілля Малінін лічыўся галоўным прэтэндэнтам на золата. Аднак у адвольнай дапусціў грубыя памылкі і некалькі разоў упаў на лёд. Шайдараў, наадварот, выканаў цяжкія элементы і ў выніку стаўся другім алімпійскім чэмпіёнам у гісторыі Казахстану на белой олимпиаде. Когда я рухнул на лед, я, конечно, почувствовал облегчение. Вот это невероятное давление с меня упало.
вся эта нервозность. И я просто сделал все, что мог. И все. От меня уже ничего не зависит. Для меня это было главное. Срэбра тут заваяваў японец Юма Кагіяма. Бронза ў ягонага суайчынніка Сюна Сато. Найбліжэйшымі днямі спаборніцтвы фігурыстаў на агульнях працягнуцца. Наперадзе кароткая і адвольная праграмы ў парным катанні. Спартовы арбітражны суд у Лазані адхіліў абскарджанне наконт адхілення украінскага скелетаніста Владзіслава Граскевіча ад удзелу ў заездах на алімпійскіх гульнях праз шлем памяці. Раней ён адмовіўся выконваць патрабаванне МАКу, не выкарыстоўваць падчас заездаў шлем са здымкамі украінскіх спартоўцаў, якія загінулі на вайне. Паводле прадстаўнікоў камітэту, такія абмежаванні звязаныя з правіламі алімпійскай хартыі, якія забараняюць палітычныя і рэлігійныя выказванні на спартовых арэнах. Падтрымаў Гераскевіча прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Ён узнагародзіў яго ордэнам свабоды. Кевін Вцяла прапусціць рэшту алімпійскага хакейнага турніру праз траўму. Нападнік атрымаў пашкоджанне ў канцы матчу супраць зборнай Канады. Пасля сутыкнення з форвардам суперніка Томам Уилсонам ён застаўся ляжаць на лёдзе і пакінуў пляцоўку толькі на насілках. Медычнае абследаванне выявіла траўму нагі, якая выключае ўдзел 29-гадовага Кевіна ў далейшых матчах на Алімпіядзе. Калі швейцарскага хакеіста вывозілі з пляцоўкі, усе гульцы зборнай Канады выйшлі на лёд на знак падтрымання суперніка. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. У Гомлі дзяржаўная карцінная галерэя імя Вашчынкі ў апошні момант адмяніла імпрэзу да Дня Святога Валянціна. Гэта здарылася адразу пасля таго, як у інтэрнэце з'явілася інфармацыя пра спробы святкаваць заходняе свята насуперак негалоснай забароне ідэолагаў. Першапачаткова у галерэі планавалі правесці прагляд і абмеркаванне знакамітай камедыйнай меладрамы Вуді Аллена «Эні Гол», а таксама тэматычныя гульні і наведванне выставы. Аднак пасля галерэя ціха выдаліла ўсе анонсы сайту і сацыяльных сетак. Цяпер на старонцы установы толькі ідэалагічна правільны контент. Баннеры пра генацыд, барацьбу з экстрэмізмам і патрыятычныя праекты, падрыхтаваныя разам з расійскімі арганізацыямі. Дырэктарка галерэі Людміла Шымбалёва, знаная праўладная актывістка, даверная асоба Лукашэнкі і дэлегатка ўсебеларускага народнага сходу. Толькі сапраўднае каханне вытрымае гады няволі і не аслабне. Пры гэтым не заўжды каханыя далёка адно ад аднаго дыстанцыйна, але іхныя лёсы падзеленыя турэмнымі мурамі. Колькі такіх лёсаў у Беларусі, колькі было і колькі ёсць, палічыць немагчыма. У Дзень Святога Валянціна тым, хто не можа сёння прытуліць каханых, прысвячаем наш наступны сюжэт. Вось сапраўдная беларуская дзяўчына, такая саністая, шляхетная, такая выразная беларуская прыгажосць, годнасць ва ўсім, но яна мне вельмі спадабалася. Паглядзела на Паўловы вочы, мне здалося, што гэта вельмі родныя і вельмі прыгожыя вочы. Гэтак Павел і Вольга Северынцы ўзгадваюць сваё знаёмства. Прыкладна праз 5 гадоў перад алтаром Менскага катэдральнага касцёлу Найсвяцейшай Панны Марыі яны паабяцалі адно аднаму быць разам у шчасці і няшчасці. Бог адзіны, таму і праваслаўны, каталічка у касцёле вянчаюцца. Мы ў сваіх сэрцах яднаем тое, што тут раздзелена на зямлі. Шчасце – каханне. Шчасце сын Францішак, што нарадзіўся за 2 дні да стагоддзя БНР. Але з іншага боку – затрыманні, арышты, а з імі, вядома, раставанне. Гэта здымак колішняй фатографкі нашай Нівы Ніны Бужан, перамог у прэміі World Press Photo. На ім Вольга чакае Паўла ля муроў Акрэсціна. Тады яшчэ ніхто не ведаў, што чакаць прыйдзецца доўга. 5,5 гадоў я нават не ведаю, якое трэба мець сэрца, якую вытрымку, каб многія тыя рэчы, а многія рэчы па-за кадрам застаюцца вытрымаць. У складаных умовах ты не думаеш, як гэта ўсё разбурыць і пакінуць. Ты думаеш, як гэта збудаваць, калі табе цяжка, думаеш, што ты можаш з гэтым зрабіць. Вось, і каханне – гэта праца. Павел узгадвае, як жонка перадала яму ў турму фігурныя пернікі, якія за кратамі падаліся сапраўдным цудам. Сам ён усе гады слаў лісты, паштоўкі і малюнкі. Цяпер гэта ўжо памяць, сямейныя рэліквіі. Летась у снежні Павел выйшаў на волю. Яго з групай іншых палітвязняў вывезлі за мяжу. Цяпер хоць і не ў Беларусі, а ў Вільні, але сям'я ўз'ядналася. Мы глядзім адзін на аднаго, мы стараемся адзін аднаго зразумець. Мы працуем над тымі недасканаласцямі, якія ёсць, і стараемся паразумецца. І калі такая адкрытасць ёсць, калі людзі імкнуцца адзін да аднаго, а не адштурхоўваюцца, то здаецца, што многае можна прайсці.
Алесь Яшченко, Белсат. У Беластоху з поспехам прайшоў гала-канцэрт фестывалю «Беларуская песня-2026», прысвечаны 70-годдзю беларускага грамадска-культурнага таварыства. Урачыстасць сабрала артыстаў з усяго Падляшша, якія дэманстравалі багацце мясцовых традыцыяў. Спецыяльным госцем канцэрту стаў Павел Латушка. Як прайшоў фестываль, глядзіце без каментара. Мароз до 23 градусаў ды аранжавы ўзровень небяспекі сіноптыкі папярэджваюць беларусаў пра пагаршэнне ўмоваў надвор'я ўжо гэтай ноччу. Будьце асцярожныя на дарогах. На гэтым ставім кропку. У аб'ектыве запрашаю гаспадарства заўтра ў нядзельную студыю «Белсат». Да хуткай сустрэчы.